Культурныя скрыжаванні. Добрый дзень, шановныя радыёслухачы, з вами Алексей Стрельнікаў. І сёння ў нас у культурных скрыжаваннях мы пагаворым пра драматургію Дмітрия Багаслаўскага. Не так даўно ў нас была праграма, прысвечаная яму як рэжысёру, і трэба вось проста гаварыць такім чынам, як бы адбылося, што вось у творчасці Багаслаўскага, ягонай рэжысёрская існасць і драматургічная, яны амаль не перакрыжоўваюцца. Яны вельмі паасобку нейкім чынам развіваюцца, падзяляюцца, нягледзячы на тое, што ён у сваёй рэжысёрскай дзейнасці, напрыклад, актыўна выкарыстоўвае той досвед, тыя знаёмства, той эстэтычны досвед, які у яго назапасіўся дзякуючы кантактам у сучасным тэатру з сучаснымі аўтарамі, і па ягонай драматургіі адчуваецца, што ёсць, што гэты п'есы піша чалавек, які мае багаты тэатральны досвед, які валодае тэатральнай формай, які да сваіх уласных тэкстаў ставіцца нейкім чынам менавіта як прафесійны рэжысёр. Гэтаксама пытліва. Не ведаю, наколькі гэта ўсвядомлена ці не, але вось мы пабачым па тых невялікіх зацемках, якія зараз вось я зраблю наконт ягоных п'ес, тых разважаннях, што вось гэта умоўны унутраны рэжысёр, які рэжысуе гэтыя п'есы, гэтыя тэксты, там унутры ёсць у аўтара гэтых п'ес. Але хацеў бы я пачаць з невялікага такого адступлення. Недзе напрыканцы вось першага дзесяцігоддзя 2000-х гадоў на адным з фестываля «Новая драма», па сутнасці там была сфармулявана ўжо такая нейкая крызісная сітуацыя. «Новая драма» — гэта вельмі актыўны рух сучасных новых драматургаў, якая была абумоўлена вось новай інфармацыйнай сітуацыяй, якая дазваляла вельмі шчыльныя кантакты драматургаў, рэжысёраў паміж сабой, нягледзячы на доўгія адлегласці. І раптам вось тое развіццё п'есы вострасацыяльнай, эксперыментальнай, крытычнай, яно дасягнула вось нейкага такой столі, і па сутнасці п'есы гэтыя пачалі і паўтарацца, вось нейкі крызіс жанра адчуўся, і ідэолагі новай драматургіі, новай драмы, яны казалі, што наступным этапам мусіць з'яўленне сучаснай рэпертуарнай п'есы. Бо галоўнае, да чаго імкнуўся рух новай драмы. Там не было мэты тое, каб эксперыментальныя вострасацыяльныя п'есы выціснулі з рэпертуара абсалютна ўсё. Галоўнай мэтай, галоўным прадметам дзейнасці быў прасоўванне маладых, новых, сучасных аўтараў. І вось п'есы Дмітрия Багаслаўскага, па сутнасці з моманту, калі яны шырока пачалі распаўсюджвацца, якраз і вылучаецца вось гэты нейкі водападзел паміж сучаснай драматургіяй як такой вострай, эксперыментальнай і ў форме, і ў манеры існавання, ўсё, што вы як бы стэрэатыпы наконт новай драмы, новай драматургіі ёсць, гэта і выкарыстанне абсцэнтнай лексікі, гэта і героі, якія абавязкова мусілі быць нерэалізаванымі, непаспяховымі. Вось па сутнасці, пачынаючы з гэтага 12-го года, у нас раптам з'яўляюцца цалкам іншыя персанажы,
І па сутнасці сучасная п'еса раптам разварочваецца да больш шырокай аўдыторыі, і раптам вось мы у такім коле абмяркоўванняў прыдумалі такі тэрмін, як звычайная драматургія, casual theatre, так бы мовіць, побытавы тэатр у нейкай ступені. І раптам такого кшталту спектаклі пачынаюць з'яўляцца нават у Беларусі, якая вось вызначалася асаблівым кансерватызмам адносна драматургічных тэкстаў у прыватнасці. Тым не менш, вось у вобразе Дзімітрыя Багаслаўскага у ягонай творчасці гэтая як бы рэпертуарнасць, звычайнасць, то есть тое, што ён пішуць, там ёсць тое, што можна называць меладрамамі, тое, што можна называць сацыяльнымі драмамі, трагідрамамі, калі заўгодна. Але разам з тым застаецца вось такі субстрат эксперымента. Заўсёды у п'есах ёсць нейкі выверт, які вымагае ад пастаноўшчыкаў, ад выканаўцаў, вымагае іх неабходнасці пашыраць момант свайго прафесіянальнага тэатральнага, пашыраць як бы памеры тэатральнасці. Напрыклад, знешнія пабочныя, здаецца, адзін з самых маіх любімых тэкстаў, які, на жаль, дагэтуль не быў рэалізаваны сцэнічна, паўнавартасна была чытка ў рамках фестываля тэарт у выкананні польскага рэжысёра. І гэтая п'еса, яна ўяўляе сабой, як там сама падпісаны, это ремаркі, прабелы. І так, у гэтай п'есе адсутнічае скразны сюжэт, гэта некалькі сцэн, некалькі ўрыўкаў, якія зрэшты паўтараюць усё нейкую асобную біяграфію, але унутры нідзейнай асобы там не паўтараюцца нічога. І па сутнасці без вось начытвання вось гэтых ремаркаў, без голаса аўтара, які бы тлумачыў нам нейкім чынам і кантэкст, і існаванне вось гэтыя моманты, нейкія візуальныя экспрэсіі, якія цягам гэтай п'есы адбываюцца. Без гэтага голаса аўтара мы, напэўна, і не зможам, як гледачы, усвядоміць цалкам задуму аўтара і аўтарскі, уласна кажучы, тэкст. Але разам з тым, гэта, па-першае, становіцца такой задачай для рэжысёра, якім чынам гэтую рэмарку, бясконцую рэмарку рэалізаваць. Ці гэта мусіць быць сапраўды нейкі закадравы голас, ці гэта мусіць быць нейкі персанаж, ці можа нейкія субцітры, ці увогуле трэба это нейкім чынам яшчэ як это сказаць, внедряць у цела спектакля. І разам з тым ён вельмі музычны атрымліваецца па форме. Магчыма, музыка — это правільны адказ. Нечым нагадвае фільмы Тэрэнса Маліка, які вось таксама там нават пры наяўнасці сюжэта асноўнай як бы эстэтычнай мастацкай асновай для п'есы, для спектакля, для фільма становіцца менавіта вось гэтае напружанне, якое нараджае само хваравітае такое ўспрыяцце рэальнасці. За всю п'есу знешні пабочны галоўны герой, які там ёсць, і як бы ад яго імя і ідзе вось гэты рух, праз ягоныя вочы мы глядзім на все, што там адбываецца, все, што там апісваецца. Ён не кажа ні адной рэплікі, гэта вось нейкае маўчанне,
і вось гэтае маўчанне ў нейкай ступені яно становіцца п'есай менавіта праз тое, што не заўсёды драматургія, тэатр, ён мусіць гаворыць менавіта пра словы, а вось перадаваць нейкі стан і ўражанне, імкнуцца да таго, каб перадаць іх без словаў. Вось да гэтага імкнецца драматург у гэтым тэксце. Але калі мы вернемся да першага вядомага тэкста Дмітрия Багаслаўскага, таму што, ў прынцыпе, ёсць вялікая колькасць праектаў, з якім ён звязаны, это і студэнцкія яшчэ нейкія экзерсізы, там, па-моему, першая п'еса, якую напісаў, называлась «Пешка», і таксама славуты спектакль «Мабыць», пра які мы расказвалі таксама. Вось недавно ён перастаў існаваць на сцэне тэатра беларускай драматургіі, але першая менавіта п'еса як п'еса — это «Любоў людзей», досыць вядомы тэкст, які быў пастаўлены ў агромнай колькасці, неверагоднай колькасці тэатраў. Вельмі простая гісторыя кахання, гісторыя немагчымага кахання, немагчымых стасункаў, зносінаў. Цікава, што вось да гэтага тэкста нельга яго папракнуць у тым, што ў ім няма сюжэту, гісторыі, што ў ім няма сцэнічнасці, ён вельмі напісаны вельмі правільна і дасціпна ўсё ў гэтым тэксце. Ну, калі разбіраць, напрыклад, сам прынцып сцэнічнасці, да, ён пабудаваны на тым, што нам не расказваюць пра нейкія эмоцыі героя, а паказваюць гэтыя эмоцыі героя. Адна з самых знакамітых сцэнаў «Любві людзей» — это калі Сергей, атрымліваецца галоўны герой, ён стаіць, мокне пад дажджом. Вельмі простая сцэна. Але мы ўжо можам уявіць, што чалавек, які стаіць пад дажджом, не хаваецца ад дажджу, што унутры ён мае нейкае глыбокае рэзкае перажыванне. І гэтая сцэна, она становіцца асновай для дыялогу, для высвятлення гэтых стасункаў. Мы бачым, што для Сергея ўжо па гэтай сцэне бачна, што ён разумее нейкую абмежаванасць сваёй свабоды, сваіх эмоцый, свайго шчасця. Не можа іх перадолець, і ён вымушаны, і ён не можа стрываць, і вось менавіта праз такія учынкі, такія станы ён рэалізуе свае ўнутраныя патэнцыі. І вось тут мы бачым, што драматург адразу прапісвае такія сцэны, такія паводзіны сваіх герояў, якія вельмі цікавыя і зручныя для выканання артыстамі. Гэта значыцца, ты не кідаеш там нешта там сваімі словамі, ты не робіш нейкія зразумелыя ўчынкі, а вось для акцёра, які там стаіць і мокне пад дажджом, ён перажывае як персанаж, ён перажывае вельмі змешаныя пачуцці, і гэта дазваляе артыстам там з рознымі тэмпераментамі па-рознаму укладваюцца, паказваць свой, умоўна кажучы, дыяпазон, і праз гэты эмацыйны дыяпазон дагрухацца да вялікай колькасці, да шырокай колькасці гледачоў. Вось. Пры гэтым п'еса «Любоў людзей», дзе вось такіх сцэнічных сцэн вельмі багата, яна вызначаецца вельмі такім напружаным сюжэтам, і ён нібыта для нас вычэрпваецца ўжо ў першым акце. Там ёсць дэтэктыўная гісторыя, галоўная гераіня у спектаклі «Люська», яна згубіла свайго мужа, ну як згубіла, ён знік без весткі.
і напрыканцы першага акта мы даведваемся, што з ім здарылася. Але пры гэтым сюжэтна гэтае знікненне яно працягвае уплываць на сюжэт, на герою да канца п'есы. І ў гэтым таксама такое майстэрства драматурга, які мысліць гісторыямі, які умее нават самыя складаныя сітуацыі перадаваць простымі сюжэтнымі хадамі. І па-рознаму гэтыя п'есы можна іграць. Ёсць спектакль, напрыклад, на сцэне тэатра беларускай драматургіі, дзе выкарыстана такая эстэтыка ностальгічная, дзеянне перанесена там у 70-80-е гады, гучаць вось гэтыя хіты тых часоў і такія ностальгічныя, яркія, праўда, вопраткі такія старамодныя выкарыстаны, там сукенкі і гэтак далей. Але праз гэтую гістарызацыю сам сюжэт, ён расказвае, гаворыць сам па сабе. Ён вымагае ад артыстаў пэўнага такого модуса існавання, і такім чынам самае галоўнае, што ёсць у гэтай п'есе, на што зважалі вялікая колькасць даследчыкаў, рэцэнзентаў, тэатральных крытыкаў, што у гэтай вельмі простай гісторыі раптам прасоўваецца нейкая такая антычная трагічнасць. Гэта вельмі дзіўна, тым больш, што это адзін з першых тэкстаў вось маладога аўтара. На той момант ён уже даволі многа пісаў, але тым не менш. У чым яна заключаецца? У тым, што нашы ўчынкі, якія мусяць прыносіць вельмі простыя вынікі, раптам вось ёсць нешта яшчэ незразумелае, невытлумачальнае, тое, што нейкім дзіўным чынам уплывае на гэтыя вынікі, і мы не атрымліваем тое, што мы думалі. Вось гэта 1+1 раўняецца не 2. У гэтым спектаклі ёсць і самыя простыя там захады, самыя простыя высновы, і самае простае памкненне да любві, да кахання, якая вось запісана у самой загалоўку п'есы, яно атрымліваецца нечым немагчымым. Аўтар не дае нам вытлумачэння, якімі мы павінны быць, каб дасягнуць вось гэтай вось любові, нейкага шчасця, нейкай гармоніі. Ён задае нам менавіта саму сітуацыю у якасці пытання, і менавіта немагчымасць вось гэтага шчасця, оно становіцца настолькі пранізлівым і становіцца як бы такой эстэтычнай асновай для нашых эстэтычных пачуццяў адносна герояў. Вось. І пры гэтым фармальна ўсе прыкметы там прыславутай чарнухі, там ёсць забойства, там ёсць вось такое бруднае сельскае жыццё, там ёсць п'янкі, сваркі, фармальна все гэта прысутнічае, але унутранае памкненне да чысціні і прыгажосці у ўсіх герояў ёсць, нават у другасных. І такая п'еса, дзе з аднаго боку все вінаватыя і ўсіх шкада, не выпадкова абсалютна яна атрымала такую папулярнасць
сярод рэжысёраў і тэатраў. Нават і прынцыпе нават у мінску нават некалькі спектакляў я бачыў. Найбольш мяне ўразіў, дарэчы, не спектакль тэатр беларускай драматургіі, а тэатр на балконе ўсю рэжысуру Дмітрия Цішко з непрафесійнымі артыстамі зрабіў гэтую п'есу. Там быў зроблены вельмі просты ход тое, што вось на все это дзеянне былі накладзены нейкія такія тэлевізійныя серыяльныя гукі, і раптам все скандальныя трагічныя перыпетыі яны каментаваліся з дапамогай нейкіх эпізодаў серыялаў. Але разам з тым самым дзіўным было тое, што патрэбную інтанацыю для сваіх герояў раптам знайшлі зусім маладыя артысты. Колькі ім там было, 20 гадоў. Вось выканаўцы, дзяўчыне, што выконвала Люську, нават, мне здаецца, і столькі яшчэ не было. Але вось трагічнасць гэтых пачуццяў настолькі універсальная, што в прынцыпе не адчувалася нейкая няспеласць саміх выканаўцаў. Вось дзіўная рэч, што сапраўды трагічнае каханне, яно уласціва любым узростам, там і ўзросту умоўных Рамео і Джульетты, і вось галоўным героем любві людзей значна больш, тым не менш. Дзіўным чынам там спектакль, п'еса «Ціхі шорах сыходзячых крокаў», ён таксама тычыцца вось такой дзіўнай уласцівасці Дмітрия Багаслаўскага, такого несталага, не пажылога аўтара, які піша вельмі мудра. Там аднаму з галоўных герояў гэтай п'есы, Дмітрычу, ён у вельмі усталым узросце. І аўтар расказаў, што як бы здзіўляліся, што ты такі малады, як ты мог напісаць такую п'есу. Дзіўным чынам «Ціхі шэпт сыходзячых крокаў» ён таксама не адчуваецца п'есай абсалютна сучаснай. У тым сэнсе, што ёсць вельмі вядомая п'еса і спектакль «Вечар» у Купалаўскім тэатры. Это п'еса Алексея Дударова, і яна прысвечана вось такой паміраючай вёсцы, і напрыканцы галоўныя героі, старыкі, яны глядзяць удалечыню і бачуць фігуру, якая набліжаецца, і ёсць надзея, што это сын аднаго з герояў п'есы прыйшоў нарэшце іх наведаць, і на апошнія засталіся ў сваёй вёсцы. І вось Александр, галоўны герой «Ціхага шораха сыходзячых крокаў», ён вось такі сын, які нарэшце вярнуўся і спрабуе жыць, аднавіць бацькоўскую хату. Гэта высветлілася вельмі папулярны сюжэт для сучаснай культуры. Вспомніць толькі вось, напрыклад, там кніжку «Радзіва прудок» Андруся Горвата, да, і вось гэтае пытанне жыць, не жыць там у дзедаўскай хаце. Такое раптам для нас цяпер это зрабілася нейкай супер актуальнай тэмай. І па-першае, універсальнасць гэтай п'есы, тут ёсць спроба выбудаваць наўпроставыя стасункі для сына з уласным бацькам, і гэта такі вечны сюжэт. Ён у меншай ступені рэалізаваны, напрыклад, у Дударова ў п'есе. Там няма вось гэтага дыалога, няма непасрэднага прысутнасці
сына на сцэне, а у Багаслаўскай гэтай сцэны ёсць. І яны раптам чым нас падманваюць, мы думаем пра тое, што это сапраўдны дыялог сына і бацькі, і раптам высвятляецца, што это на паўторы, ён паўтараецца зноў і зноў і зноў, але гэта адзін з самых яркіх успамінаў сына, які адмыслова з дапамогай нават нейкага там спецыяліста, там такая элемент навуковай фантастыкі выкарыстаны. Ён аднаўляе гэты эпізод і спрабуе у тым эпізодзе дабіцца ад свайго бацькі праўды, ці любіў ён яго. Гэта такі простае пытанне, яно пытанне любові, яно, вы бачыце, рыфмуецца абсалютна з тэмай мінулага папярэдняга спектакля, пра які я казаў, да, любоў людзей. Вось гэтая любоў, да якой мы імкнемся, якая, допустим, калі яна знікла, вось гэтая дзірка ўнутры ў нас засталася незапоўненай, яна шукае нейкага канкрэтнага акта, шукае нейкага канкрэтнага дзеяння. Што нам рабіць разам з гэтай любоўю? Што нам, калі мы яе адчуваем, што мы мусім зрабіць? І у п'есе «Ціхі шоргат сыходзячых крокаў» у нас па сутнасці ёсць вось гэтае рытуальнае дзеянне ачысткі калодзежа, напрыклад. І раптам у які сэнс там у рытуале, праз рытуал мы далучаемся да нейкага сакральнага дзеяння, мы аднаўляем сувязь паміж пакаленнямі, мы па сутнасці далучаемся да нечага такого адвечнага. І цікава, што Багаслаўскі самой п'есы, якая атрымліваецца у нас нелінейнай, бо там адразу некалькі планаў, план сучасны, дзе да Александра прыязджаюць ягоныя сёстры і там пачынаюць прасіць, высвятляць магчымасць таго, каб прадаць бацькоўскую хату і падзяліць спадчыну. І ў нас ёсць вось гэтая сцэна ягонай сустрэчы з бацькам, і все это скачем, і ў некаторы момант мы проста губляем усведамленне таго, уласнасць, які план мы назіраем, што там адбываецца, ці гэта рэчаіснасць, ці сон, ці на самой справе там яму сніцца, а вось гэтае сапраўднае. І менавіта у гэтых момантах, у гэтай разарванасці, рэчаіснасці, раптам вось гэтая сувязь з бацькам, сувязь з спадчынай, сувязь з продкамі, яна здаецца найбольш трывалай. Раптам сапраўднае жыццё здаецца менш зразумелым і менш даставерным, чым вось гэтая ўяўная, міфічная, культурная, духоўная сувязь. Вось мы расказалі пра некалькі тэкстаў Дзмітрыя Багаслаўскага. Гэтыя спектаклі можна пабачыць на сцэнах беларускіх тэатраў. На гэтым у нас все. З вами быў Алексей Стрэльнікаў. До новых сустрэч.